Святлана Светач Святлана Георгіївна тут потрібно все докладно. Светач Світлана Георгіївна повіншавала народ України. Ось. І, ну, звісно ж, Світлана Георгіївна, віншуючи українців з їх перемогою, власне. А перемога, власне, виглядала тим, що вони незалежні. Ось, і до гэтага час не могла не сказати про білорусу. Ось, і сказала, що ваша адвага натхняє усіх нас. Ну, у Європі то всі натхнені адвагою тих, хто тут десь під Часовим Яром знаходиться. І я ганаруся тим, що білоруські доброахвотники змагаються попліч з українцями за нашу і вашу свободу. Ось, і яна каже, що, як показує історія, незалежність ніколи не дається легко. Яе трэба адстойваць, і вы робіце гэта з вялікай годнасцю. Ваша перамога стане перамогай над цемрай і страхам. Галоўнае, над тымі, хто спрабуе скрасці вашу незалежнасць. Ось, і там яшчэ ёсць там момант, дзе яна параўноўвае падзеі, якія адбываліся ў Беларусі з Майданам. Ось, і кажа, што гэта там у вас атрымалася, а ў нас не атрымалася. І што мяне найбольш насмешыла ў гэтым усім, што Ціхановская лічыць, што не атрымалася не таму, што яна тупая пэлька проста. Ось, і павялася на росказні іншай тупой, ну, менш тупой, правда, але са знакам мінус у нашым выпадку. Марыі Калеснікавай, якая толькі мірна. Ось. І як вынік нічога не сталася. А ва ўкраіне вырашылі, што як бы, ну, калі не хочуць, улада не хоча мірна, мы можам і не мірна. І таму украінцы перамаглі, а беларусы не. Ось. Але пра гэта Ціхановская чамусьці не кажа. Яна кажа, што мы не змаглі, таму што Лукашенка, сука, ўжо укарэніўся. Ва ўкраінцаў так хоць штосьці змянялася ўсе гэтыя 30 гадоў. Ну, прэзідэнты змяняліся, прынаймні. А вось у Беларусі нічога не змянялася. І таму мы рабілі адно і тое ж, ну, па меркаванні Ціхановскай, але у нас ужо Лукашенко укарэніўся, і таму у нас не атрымалася. Не таму, што я, тупая пізда, не сказала, што давайте ўжо ебашыць мусароў, бо яны ўжо і так баяцца. Давайте іх паебашым усіх і возьмем уладу ў свае рукі і абярем прэзідэнта, які нам патрэбны, як гэта зрабілі ва ўкраіне. Але Ціхановская так не зрабіла, яна вырашыла, ну, як на яе месцы сказаў бы Гордон, Лукашенко сильны, беларускі народ слабы. Или ці іншая цытата, умирали дорогие мне люди. Ой, пизда, я з гэтага тик-ток выражу і закину. Это будзе просто топчик.